Литературные ночи с Василем. Всем доброй ночи. Сегодня сапраўдная восеньская прохолодная ноч, и гэта таксама добра. Так мы уже стаміліся ад гэтай гарачыні, так стаміліся ад лета. Цяпер класічная восень. Гэта любімы час для паэтаў, калі яны сядзяць дома, складаюць свае вершы, а яшчэ лепей выходжваюць гэтыя вершы нагамі, і капае дождж, і некая прохалода такая ідзе ў іхнюю душу, але яна і натхняльная для гэтых восеньскіх вершаў. Сёння мы разам са спадарняй Аленай. Вітаю ўсіх. Разам з цудоўнай спадарняй Александра, якая нас 3 тэлефонаў здымае. І разам з панам Войтакам за пультам гукарэжысэра. Вось. Мы распачынаем новы радыёсерыял. І ён будзе прысвечаны цяпер ужо не класікам 19 стагоддзя, а праўдзівым каралям беларускага парнаса 20-30-х гадоў минулага стагоддзя. Гэта былі маладыя, імпэтныя, дзёрзкія, таленавітыя, таленавітыя паэты, драматургі, крытыкі, фельетаністы, сцэнарысты. Ім было 20-22 гады, а яны ўжо станавіліся папулярнымі. Іх чыталі, іх вучылі на памяць. Яны ўзышлі на вяршыні нашага парнаса, будучы менавіта ў такім юным узросце. Увогуле, 20-е гады гэта час менавіта маладосці, час юнацтва, час некай дзёрзкасці. Не забываем, што знакаміты сусветна вядомы кінарэжысэр Леў Кулешоў свае першыя фільмы зняў менавіта ў 18-19 гадоў. Сергей Эйзенштейн браенёсца Пацёмкіна паставіў 26 з паловай гадоў. Гэта быў час маладосці. І мы будзем гаварыць пра Міхася Чарота, Алеся Дудара, Міхася Зарэцкага, Анатоля Вольнага, Тодара Кляшторнага, Валерыя Маракова, якія менавіта ў 20, 22, 23 гады сталі зоркамі. Яшчэ іх яднае не толькі вось гэты светлы момант, але і трагічны момант. Усе названыя мной пісьменнікі, і не толькі яны, а яшчэ шмат хто былі, на вялікі жаль, расстраляныя ў ноч з 29 кастрычніка на 30 кастрычніка 1937 года. І вось на працягу месяца, вось гэтага месяца мы будзем успамінаць іх. Сёння у нас будзе такі агульны агляд па вось тым літаратурным працэсе. Мы пра кожнага крыху пагаворым, пра кожнага паэта, пра кожнага празаіка і драматурга мы не скажам свае словы, будзем чытаць іхнія тэксты, бо пісьменнік тады жывы, калі чытаюцца ягоныя творы, ягоныя вершы, ягоная проза. Сёння мы будзем знаёміцца з іхнімі цікавымі творамі, паглядзім, які ў іх былі пачуцці, думкі, раскрыем нечаканыя факты з іх жыцця. Усё гэта пачнецца сёння, а затым кожны чацверак будзе прысвечаны якой-небудзь адной асобе. Наступны чацверак, напрыклад, будзе прысвечаны Міхасю Чароту. Яны верылі ў тое, што ўсё будзе як мае быць, і вядома ж, яны не чакалі, што ўсё завяршыцца менавіта сталінскім тэрорам. Сёння у якасці музычнага аздаблення у нас будзе адзін музыкант, Жак Лусье. Гэта геніяльны джазавы кампазітар, геніяльны джазавы клавішнік, піяніст, які ўсё сваё жыццё не так даўно памёр у 2019 годзе. Ён займаўся дзівоснымі варыяцыямі на тэму класікі. Ён стварыў бясконцую колькасць альбомаў, дзе па-свойму іграў, пераасэнсоўваў творы Йогана Баха. Таксама он вельмі любіў творы Бетховена. І у нас такое вот супадзенне. Я вельмі люблю кампазіцыю Бетховена, кампазіцыю сімфонію нумар 7, другую частку, якая называецца «Алегретта». Это твор, які быў упершыню выкананы ў 1813 годзе і быў прысвечаны усім тым, хто ахвяраваў сабою дзеля свабоды, ахвяраваў сабою дзеля незалежнасці, ахвяраваў сабою, каб патомкам, каб пакаленню наступнаму было добра, было ў
утульна. Гэта сімфонія прысвечана такім вось людзям. І таму мне здаецца сімвалічна, што сёння мы будзем слухаць варыяцыі, бо сёння будзе 7 варыяцый на тэму бетховенскага алегрэта да сімфоніі нумар 7, і гэта будзе нашым сённяшнім такім цудоўным аздабленнем. Гэта будзе той неабходнай нотай, спалучэннем джаза і класікі. А нашыя героі сённяшнія, яны любілі джаз. Некаторыя з іх, як, напрыклад, Алесь Дудар, вельмі любілі класіку. Вось, таму гэта будзе вельмі дарэчы. І яшчэ у імправізацыях Жака Лусье, а не толькі ў творы Бетховена, ёсць адчуванне хуткай катастрофы. Яшчэ невядома якой, яшчэ невядома, што здарыцца, але прадчуванне нечага трагічнага таксама як бы ёсць. Музыка ўзнёслая, музыка з адчуваннем, як я ўжо сказаў, нейкай трагедыі, і гэта таксама сугучна сённяшняй нашай перадачы, таму што мы будзем казаць пакуль пра светлыя часы, мы будзем казаць пра 20-е гады, мы будзем чытаць тыя творы, дзе нашыя пісьменнікі былі вельмі такімі, я б сказаў бы, яшчэ задаволенымі, упэўненымі ў сабе. Яны верылі, што яны рэальныя каралі, яны гаспадары, і ўсё будзе так, як яны гэта хочуць. Яны яшчэ пакуль не заўважаюць гэтых хмараў, якія неўзабаве з'явяцца. Дык вось, гаворым пра нашых цудоўных пісьменнікаў і слухаем Жака Лусье. Зараз пан Войтак паставіць нам асноўную тэму з ягонага альбома, які так і называецца «Бетховен. Алегрэта для сімфонію нумар 7» з альбома 2003 года. Калі ласка, пан Войтак.
Яны, нашы героі, былі напорлівыя, жарсныя, шчырыя, часам нахабныя, часам і нявыхаваныя, усе бясконца таленавітыя і дражлівыя, любілі дражніць старэйшае пакаленне, пра гэта мы таксама пагаворым. Яны былі удзельнікамі першай беларускай літаратурнай арганізацыі «Маладняк». І, дарэчы, 28 лістапада гэтага года спаўняецца 100 гадоў маладняку, і ў лістападзе мы таксама гэта будзем святкаваць. Жылі яны унікальны для нашай культуры час. Гэта быў перыяд, можна так сказаць, некага романтычнага падману, калі міф пра тое, што беларускім словам, выказаным у вершы, у прозе, у вострым артыкуле, быццам бы можна перамагчы дырэктывы Крамля, можна перамагчы уладу, якая хоча навязаць табе свае правілы, можна выйсці пераможцам. Яны ў гэта верылі. І сапраўды гэта ў пэўны перыяд, асабліва там у 26-м годзе, у 27-м годзе, выглядала на праўду. Асноўная рыса нашых герояў была, гэта іх такая, я б сказаў бы, нават чыста дзіцячая даверлівасць і ап'яняльнае адчуванне, што яны могуць усё, яны могуць плыць куды хочуць. І таму тэма гэтай свабоды гучала ў іх творах, а іх тагачасны лідар, паэт, празаік, драматург Міхай Шчарот сапраўды адчуваў, што можа плыць і не проста па моры, не проста па акіяне, а мы зараз раскажам па чым. Міхай Шчарот у 1922 годзе пісаў: Плывем к прыгожай светлай далі на хвалях вогненнага мора. А полымя ўсё плавіць, плавіць, палё, абшары, лесы, горы. Плывем к прыгожай светлай далі. На хвалях вогненнага мора плыве наш човен, бура стогне. Дзе мы змагаліся учора, жыццё спакойна там сягоння. На хвалях вогненага мора плыве наш човен, бура стогне, відаць маяк, агонь дзяніцы. І золак дня туман разгоніць у новую жыцця святліцу. Плыве наш човен, бура стогне, відаць маяк, агонь дзяніцы. Плывем к прыгожай светлай далі. Дзень хутка новы заіскрыцца, зямлю ўсю полымя расплавіць. Відаць маяк, агонь дзяніцы. Плывем к прыгожай светлай далі. У полымі, без ветра і вёслаў, на прыстані мы пагуляем сусветна, як прыйдзе восень. Цяпер к прыгожай светлай далі. Гэты верш складзены ў суботу 25 лістапада 22 году цудоўна выяўляе тагачасныя настроі каралёў нашага Парнаса. Хацелася спяваць, хацелася дурэць, радавацца жыццю. Міхай Шчарот, дарэчы, умеў цудоўны голас. Ён з 19-го года, у 19-м, 20-м, 21-м быў харыстам і лепшым харыстам у Тараўскага. А ўсе вы ведаеце, што ў Тараўскага быў цудоўны хор. Ён там выдатна спяваў, ён выдатна складаў песні, прыдумляў іх. І ўвогуле песня для Шчарота была вельмі важнай. Ён не толькі спяваў, ягоныя самі вершы нагадывалі сапраўдную песню. І многія назвы таксама маюць такую абсалютна песенную афарбоўку. Вот, напрыклад, адзін з маіх любімых вершаў, які ён склаў у нядзелю 14 траўня. Вот зараз у нас восень, у нас холадна, але ж вы самі ведаеце, хутка осень пройдзе, яшчэ хутчэй пройдзе зіма і настане вясна. І тады мы ўсе, як і Шчарот, будзем казаць: вясну пяю! Зямлю цалуе неба сінь сваім чырвоным сонцатварам. І песню ночы квакум-бінь пяюць мне сонныя выгары. Увысе зорак сенажаць вартуе месяц, дзед двурогі, не хоча раніцу спаткаць, і лесам хмары дзе без ногі. Капліца белая, як здань, у тумане плавае за вёскай, і сонцам спуджаная рань прысела зайцам за бярозкай. Дзяніцы зірк на небе стух, вясковых хат дымяць галовы. У лапцях з пугаю
пастух трубою плача на каровы. Пяе ў полі хор калёс, як старац з лірою разбітай. Загоны вузкія авёс убраў зялёным аксамітам. Весёлый птушак перазвон гудзе на воблачнай званіцы, бязмоўнай цішы гіне сон, як сонца выплыве крыніцай. І сыпле промень вогнясталь. Квачом схілю сярпом далонь я. І пазіраю моўчкі ўдаль. У шыр блакітнага бяздоння. Гэты гукапераймальны верш, гэта адзін з першых прыкладаў беларускай паэзіі імажынізму. А як мы ведаем, імажынізм гэта такі быў цудоўны накірунак і ў расійскай паэзіі, і ў беларускай, дзякуючы Міхасю Чароту, дзе аснова гэта быў не нейкі там сацыяльны падтэкст, а нечаканы, яркі, экспрэсіўны, часам дзівакаваты вобраз. Самымі вядомымі імажыністамі быў Сергей Есенін, Марыян Гоф. І як мы ведаем, Чарот, калі быў у Маскве, вучыўся там, сябраваў з Есенінам, чытаў там свае вершы, і ягоныя вершы карысталіся вялікім поспехам. Дык вось, у 1922 годзе Міхась Чарот глядзеў шыр блакітнага бяздоння, і што ён там мог бачыць? Я думаю, нічога кепскага. Наадварот, ён ужо папулярны драматург, ён аўтар першага беларускага мюзікла, савецкага беларускага мюзікла «На купалле», прэм'ера якога адбылася ў 1921 годзе. Праз год, гэта ў 23 годзе, ён узначаліць першае айчыннае літаратурнае аб'яднанне «Маладняк», стане затым галоўным рэдактарам БССРаўскай газеты нумар 1 «Савецкая Беларусь» і зробіце вельмі цікавыя газеты, вельмі такой інфарматыўнай, насычанай, і на пляцоўцы гэтай газеты праявілі сябе вельмі ярка многія нашы пісьменнікі, ад Дзмітрака Бядулі до Валерыя Маракова і Алеся Дудара. Вось, затым ён будзе аўтарам сцэнарыя да першага нашага ігравога фільма «Лясная быль», да і мала яшчэ якіх творчых поспехаў ён дасягне. Усё складваецца як мае быць. Хто ж ведаў, што затым наступяць карказломныя 1930-е гады? І хто ведаў, што ў 37-м годзе ён знясілены пасля катаванняў, пасля допытаў, пасля таго, як з яго выбівалі прозвішчы, імёны, ён прыходзіць у сваю камеру і там драпае на сцяне вось такія вось балюча апраўдальныя словы. Я не чакаў і не гадаў, бо жыў з адкрытаю душою, што стрэне лютая бяда падружыць з допытым з турмою. Прадажных здрайцаў ліхвяры мяне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары, кажу вам, я не вінаваты. Міхась Чарот стане героем асобнай серыі ў наступны чацвер. А пакуль мы будзем знаёміцца з іншымі выдатнымі паэтамі, празаікамі, з яго сябрамі, з іншымі персанажамі нашага серыяла. І зноў паслухаем цяпер ужо варыяцыю першую Жака Лусье да сімфоніі нумар 7 Бетховена. Калі ласка.
У 20-е гады мінулага стагоддзя нашы героі верылі ў сваю значнасць, у тое, што з'яўляюцца стваральнікамі сапраўднай новай пралетарскай беларускай нацыянальнай літаратуры, што яны нумар адзін у нашым культурніцкім полі. Ніколі яшчэ не было такога, і сапраўды, каб было гэтулькі спрыяльных умоў, і каб мелі іх і беларускія пісьменнікі, і ганарары добрыя за кнігі, і свае часопісы, і свая літаратурная суполка, універсітэт, выдавецтва, выступы, рэклама ў галоўных і негалоўных газетах, партрэты многіх з іх віселі ў кабінетах і ў звычайных кватэрах. Іх фотакарткі прадаваліся нароўні са здымкамі тагачасных галівудскіх зорак, такіх як Дуглас Фэрбэнкс, Адольф Менджу, Мэри Пікфард ці Чарлі Чаплін. Падобнае нават не снілася іх папярэднікам, нашаніўцам, тым пісьменнікам, якія працавалі ў газеце «Наша Ніва» ці дасылалі туды свае творы. Таму не дзіва, што пакаленне нашаніўскіх пісьменнікаў было вартае такой лёгкай насмешкі, часам іроніі, а то і здзеку адкрытага з боку асобных маладнякоўцаў. Напрыклад, Алесь Дудар, пра якога мы зараз будзем гаварыць, яго сапраўднае прозвішча Дэйлідовіч. Дык вось, Дудар часта з такой пракурорскай строгасцю пісаў у лістах да знаёмых камсамольцаў, каб не чыталі коласаў сялякіх. Алесь Дудар гэта быў унікальны пісьменнік, і пасля Міхася Чарота мы прысвяцім ему, безумоўна, асобную серыю. Таму што ён вонкава часам удаваў сябе такога пралетара, такога вось чалавека, які піша лозунгамі, які выступае за беларускую, савецкую такую адназначнасць. Але у тым жа Дудары праяўлялася і іншае зусім. Гэта быў чалавек вялікай адукацыі. Гэта быў чалавек, у якога была самая багатая бібліятэка па тым савецкім беларускім часе. Ён перакладаў з французскай мовы. Ён ведаў цудоўна расейскую мову ў тым сэнсе, што ён бліскуча рабіў пераклады, напрыклад, з Пушкіна. Ён быў першым, хто пераклаў Яўгена Анегіна. І вось у гэтым хлопчыку 21гадовым, 22гадовым, які пачынаў з таго, што просто ствараў дрындушкі а-ля там Андрэй Александровіч, у ім прарывалася іншае, у ім прарывалася любоў да эстэтыкі, у ім прарывалася любоў да высокай паэзіі, у ім прарывалася ягоная непадманная любоў не да Александровіча на самай справе, а да Максіма Богдановича. Хаця той жа Якуб Колас у ім гэтага не бачыў і адкрыта называў Дудара малацэнным хлопцам. Вось. І зараз мы прачытаем вам урыўкі з ягонага верша, дзе якраз адчуваецца тое, што ён все-таки на свяце гэтай пралетарскай паэзіі чужы, што ён там, што яму там не вельмі камфортна. Спадарня Алена, калі ласка. Ён з далёкіх пуцін вярнуўся ў родны край. Цяжка было ісці. Цяпер супачыць пара. Хацелася ўсё вітаць, хацелася нанава жыць. А людзі сказалі так: ён для нас чужы. Творчасць Алеся Дудара гэта быў нязменны пошук, гэта быў эксперымент. Як я ўжо казаў, першая яго кніга гэта быў такі, не плагіят, але абсалютны ўплыў такой пралетарска-плакатнай паэзіі Александровіча. А затым праз кніжку ён стварае свой шэдэўр, зборнік, ён выдае зборнік і залацісцей, і сталёвей, і гэта ўжо элітарная паэзія. Калі мы казалі пра Максіма Богдановича, што ён быў вогуле першы беларускі элітарны паэт, то Алесь Дудар
першы элітарны беларускі савецкі паэт, што цікава. Затым Дудара зноў кідае ў іншыя эксперыменты. Ён пачынае пісаць крытычныя матэрыялы, яны злыя, яны часам несправядлівыя, яны часам дасціпныя. І ім спалучаецца такі вось вельмі злы крытык, які можа ушчуваць былога сябра Владзіміра Дубоўку альбо Язэпа Пушчу, і разам з тым чалавек, які абараняе беларускую мову і абараняе беларускую культуру ад засілля расейшчыны. Дудар быў адным з першых, хто пачаў змагацца за тое, каб у нашых тэатрах не было расійскіх п'ес, каб там была свая нацыянальная драматургія. Вось. І калі мы гаворым пра пошук, калі мы гаворым пра эксперымент, то мне адразу згадваецца такі верш, які быў складзены ім яшчэ ў 26-м годзе, і пачынаецца ён так. І ў нязнанай цьмянай далі слова ў новых мы шукалі, слова ў новых мы шукалі і не здолелі знайсці. А ў жытнёвым прасторы рассыпалі песні зоры, каля возераў трысці. І не думалі ніколі, што ў нашай моцы доля, і не вырвецца ад нас. Не магло нам і прысніцца нашых думак калясніца, гэта свету апаяс. Хто ж казаў, што ў цьмянай далі слова ў новых мы шукалі, і не здолелі знайсці. Новы дзень не за гарамі, Наша доля будзе з намі, днямі яснымі цвісці. Алесь Дудар гэта яшчэ быў і аўтар аднаго з першых апазіцыйных, я б нават сказаў бы, антыкрамлёўскіх вершаў «Пасеклі край наш папалам», які ён склаў у 1928 годзе. Ён быў першым перакладчыкам, як таксама я згадаваў, Яўгена Анегіна, і першы найбольш строгі літаратурны крытык, і яшчэ шмат, што ён першае зрабіў. І, канешне ж, быў першы беларускі савецкі паэт, якога арыштавалі ў 29 годзе, выслалі ў Смаленск акурат за ягоны верш «Пасеклі край наш папалам». Верш пра тое, што наш герой пратэстуе супраць таго, што Беларусь гэта проста краіна рабоў, з імі можна рабіць все, што заўгодна. Іх краіну можна дзяліць на заходнюю, на ўсходнюю. І ввогуле мы не людзі, а мы проста нейкі матэрыял, з якога можна лепіць тое, што хочацца кіраўнікам Крамля. Дудар быў супраць гэтага. Дудар склаў гэты верш, і за гэта ён на 3 гады быў у высылцы. Падтрымаў яго толькі фактычна Валерый Маракоў, які дады да яго прыязджаў. Затым Алесь Дудар вяртаецца. Ён вяртаецца ў Беларусь, ён вяртаецца ў Менск, і ўжо менш ён складае свайго, больш стараецца перакладаць і стараецца праз пераклады такім чынам як бы захавацца. Але ў 30-е гады захавацца, як мы ведаем, немагчыма, альбо амаль немагчыма. І Алесь Дудар, як і Міхась Шарот, у ноч з 29 на 30 загінуў. Зараз паслухаем варыяцыю нумар 2 Жака Лусье.
А як старэйшыя літаратары ставіліся да нашых герояў? Вось, напрыклад, Якуб Колас у прыватных гутарках ды ў вершах сваіх сам мог узбрыкнуць якога-нибудь маладнякоўца так, што бедны хлопец яшчэ доўга быў няздольны ачомацца. Цішка Гартны, ён жа Зміцер Жылуновіч, адкрыта ушчуваў, вучыў, настаўляў, абураўся і крыўдзіўся на юных нахабнікаў. Янка Купала адмоўчваўся, але на штовечаровых банкетах у сябе дома ён паіў хлапцоў добрым віном і гарэлкай. Старэйшае пакаленне ввогуле як бы раздражняла такая вось разладжанасць рыфмаў і рытмаў маладнякоўцаў, іхняя знарочыстая ламанасць радка, часам это вось маяковская лесвічнасць альбо есеніншчына, якую налічылі такой эпігонскай. І нездарма ж Янка Купала, напрыклад, па ўспамінах Заіра Азгура таксама раздражняўся гэтым шумам, шумлівасцю і прасіў таго ж Міхася Чарота: «Не шумі, Міхась». Калі Якуб Колас прысвячаў сваю паэму «Сымон Музыка» сучаснай яму моладзі, то ён як бы казаў: вось да якога ідэалу трэба імкнуцца, да такога ідэалу, як мой Сымонка. Трэба такім быць сапраўдным паэтам. А за вашай жалезабетоннай рыторыкай вы згубіце саму паэзію і самі знікнеце як паэты. Мастацтва нараджаецца ў цішыні, вучыў Якуб Колас, але маладнякоўцы не любілі бязгучча. Асабліва Анатоль Вольны. Гэты хлопец прыйшоў літаратуру добра не ведаючы беларускай мовы, і яго вучыў гэтай мове Алесь Дудар. Гэта не замінала Вольнаму у сваіх шматлікіх фельетонах, які ён змяшчаў у савецкай Беларусі, змагацца супраць русіфікацыі. Рабіў ён гэта вельмі так, імкліва і вельмі пераканаўча. І вось адзін з яго, напрыклад, такіх фельетонаў, які называецца «Васенняе». Вось у нас акурат восень, таму ён пасуе да нашай палавіны года. «Васенняе. Восень. Персидским диваном укрыли листы землю. Да что персидским диваном? Слуцкими поясами прозолоть лягла. Лісты падаюць, праверка савпрацаўнікоў у беларускай мове надыходзіць, сумна. Раней бывала, зойдзеш якую-нибудь установу, заговоришь по-беларуску, а тебе на гэта: мы вашего изречения не понимаем. А ты ему товарищ, вы працуеце ў Беларусі, павінны ведаць мову большасці, а ён табе? Я говорю на общепонятном. А ты ему: а як жа 8, 10, 12 з'езды, а ён табе? Это для политики. А ты ему: вось хутка прыйдзе тэрмін праверкі па беларускай мове, тагды ўсіх погонись, а ён тебе? Знаем мы этот термин, отложат. А ты ему: что? А ён тебе? Мы тоже понимаем, для чего это делается. Учить нас вздумали. Да посмотрите. А ты ему, правда, ў думках: сукин ты сын. І пойдзеш сабе далей. Вясёлы быў час. А цяпер восень, час праверкі надыходзіць, лісты ападаюць, ой, сумна, пісаў Анатоль Вольны ў савецкай Беларусі ва ўторак 20 кастрычніка 25 года. А вось таксама такі быў невялічкі вясёлы тэксцік, падкрэслена выбухны, падкрэслена хуліганісты, дзе ён раіць вучням, што рабіць, калі ў іх занадта строгі, крыклівы настаўнік. Сёння акурат дзень настаўніка, вот так своеасабліва яго і адзначым. Дык вось. Таварышы вучні, я вам дам одну пораду, можа яна вам і дапаможа. Загадчык прыходзіць па клясу і да вас звяртаецца, як звычайна. Шляпа дзіравая! А вы яму адразу: галава цяп, балда турэцкая. Зразумела, загадчык узбунтуецца. Як вы смееце, загадчык семігодкі! А вы яму: задзірака ў носе срака. Спрабуйце, таварышы. Вот таксама такі быў невялічкі фельетончык. У нас у серыі, прысвечанай Анатолю Вольнаму, вы шмат пачуеце яго фельетонаў, ягоных вершаў, ягоных урыўкаў з яго прыгодніцкай прозы, бо ён адзін са стваральнікаў беларускай савецкай прозы. Вось, это мы ўсё даведаемся пра яго. І ўвогуле Анатоль Вольны быў чалавекам такім падкрэслена вясёлым не толькі ў творчасці, але і ў жыцці. У яго было шмат раманаў, у яго было шмат цікавых амурных прыгод.
эпізодаў. Ён быў лёгкі, як героі французскіх прыгодніцкіх раманаў. Ён быў лёгкі, як персанажы Андрэана Челентана, альбо персанажы, альбо як Фанфан Тюльпан, якога выконваў ролю Жерар Філіп. Анатоль Вольны быў такі. Ён ніколі не быў смутнаглядны, ніколі не быў пануры. Ну і яшчэ з яго дасягненняў можна сказаць, што ён быў адным з пачынальнікаў менавіта беларускай нацыянальнай кінасцэнарнай справы і шмат напісаў файных сцэнараў. Ён быў, як я ўжо казаў, цудоўным майстрам прыгодніцкай прозы. Вось, але ён лічыўся не самым добрым паэтам. Ён мог такія русізмы ў свае вершы дапускаць, як, напрыклад, лунныя лапы, якія затым станавіліся мемамі, і Дубоўка і Кузьма Чорны высмейвалі небеларускую мову ў беларускіх тэкстах, менавіта карыстаючыся гэтымі вось слоўцамі ад Анатоля Вольнага. Але пра яго мы далей пагаворым. Вось, а зараз яшчэ некалькі секунд цудоўнага Жака Лусье і пяройдзем да іншага майго адно з самых любімых беларускіх паэтаў. Я люблю Жака Лусье за эту імклівасць, за гэты рух. Слухаеш яго варыяцыі, як быццам ты сапраўды плывеш на лёгкім чоўне, прабачце, па такой імклівай, цудоўнай, лёгкай рацэ Нёмане, ці яшчэ па якой-нибудь беларускай рацэ, і ты свабодны, ты незалежны, ты просто поўны творчага імпэту. Вось так жа сябе адчуваў Міхась Зарэцкі. Міхась Зарэцкі, пра кого мы зараз будзем казаць. Ён пачынаў як... Я казаў, што я вам зараз скажу пра любімага паэта. Дык вось Зарэцкі для мяне паэт. Паэт у тым сэнсе, што калі ён складаў сваю дзівосную прозу, то яна нагадывала вострасюжэтныя паэмы, напоўненыя жарсцямі, напоўненыя нечаканымі сюжэтнымі паваротамі, напоўненыя такімі файнымі выразамі, словамі. Імпульс быў такі, як, я не ведаю, як у паэмах таго самага Эдгара По. Напрыклад, По напісаў паэму «Груган», і на аснове таго Гругана столькі зрабілі фільмаў, і празаічных па духу фільмаў, і паэтычных, і розных. Так вось, Зарэцкі для мяне вось такі ж паэт у прозе. Ну, а калі казаць так дакладна, літаратурна дакладна, то ён быў адным з самых папулярных беларускіх пісьменнікаў другой паловы 20-х гадоў. З ім мог толькі паспрачацца ў плане папулярнасці Янка Маур. Дык вось, Зарэцкі, чалавек, які прайшоў службу ў Чырвонай арміі, які бачыў шмат розных выяўленняў дзікунства чалавечага характару, шмат бачыў выяўленні розных жарсцяў, ён усё гэта перадаваў у сваіх апавяданнях, у сваіх аповесцях, у сваіх раманах. У прозе Міхася Зарэцкага яго многія персанажы падпарадкаваны страшэннай харэаграфіяй смерці. Яны рэжуць, яны кідаюцца пад цягнікі, яны даводзяць сябе ды іншых да самагубства. Міхась Зарэцкі ствараў вобразы нервовых, сексуальна прыцягальных жанчын, якія ўмеюць разбураць, а не ствараць. Ён паказаў вобраз мужчыны, такога цыніка, для якога іншыя людзі гэта зноў жа паслухмяныя марыянеткі. Яго гераіні
героямі гэта і камсамолкі, і чэкісткі, і работніцы заводаў, і былыя паненкі, і шпіёнкі, хто заўгодна. Іх ядная жарсць, іх ядная цяга да самаразбурэння. Ён любіў надаваць сваім апавяданням меладраматычную афарбоўку, і за гэта яго ўпікаў яшчэ Максім Гарэцкі. І дзякуючы гэтаму меладраматызму, дзякуючы гэтай вострасюжэтнасці, якую ён рабіў свядома, ён быў цікавы ўсім, і школьнікам, і камсамольцам, і людзям сталага веку. Яго чыталі, і яго кніжкі раскуплівалі ў адно імгненне. Эратычныя сцэны, эпізоды, калі героі аддаюцца сіле жарсці, займаюць у адно з галоўных месцаў. Ну вось, напрыклад, урывак з апавядання 28-го года «Ой, ляцелі гусі». З маладосці ў яе было надзвычайна прыгожае цела. Такое цела бывае ў рэдкай жанчыны. Тут, на гэтай лаўцы, я першы раз пры святле месяца убачыў яе свежыя дзявочыя грудзі. Альбо вось некалькі абзацаў з апавядання «Бель». Я ж даўно знаю, што падабаюся вам. Знаю, што і вы мне падабаецеся. Што, не верыце? Не? Хочаце, я пераканаю вас? Хочаце? Яна раптам падбегла да яго, ускочыла к яму на калені, абняла горача, моцна стала цалаваць. Во-во, цяпер верыш? Верыш? Даніла абдымаў яе гарачы стан. Ну, як жа тут не прадставаць таксама і праграмны твор Міхася Зарэцкага «Голы звер». Яна расшпіліла тужурку, сарочку парвала, показала грудзі дзявоцка-крамяныя, белыя. Ха-ха, чаго расступіліся, бачылі? Глядзіце, дзівуйцеся. Мужчыны грабаюць рукамі шурпатымі, лезуць з усіх бакоў. Эй, хто мацнейшы, бяры. Шкумацяць, рвуць, вырываюць. Вострая інтрыга, майстэрская гульня з кантрастамі, нечаканыя павароты сюжэту, смелыя эратычныя сцэны, фатальныя жанчыны і брутальныя мужчыны, якія могуць альбо засалаваць, альбо задушыць. Усё тое, што цэніцца ў па-сапраўднаму ярка расказанай гісторыі, тое, чаму вучаць у найлепшых сцэнарных школах Галівуда, усё гэта было бліскуча выяўлена ў творах Міхася Зарэцкага. Ім зачытываліся нават НКВДысты, якія дапытывалі і катавалі Зарэцкага ў 36-37 гадах. І яны любілі яго вострасюжэтна-пачуццёвую прозу. З лета 1930 года пачынаецца першая хваля рэпрэсій, якая ў кастрычніку-лістападзе 36 года перарасце ў сапраўднае крывавае цунамі. І зараз мы пагаворым пра двух цудоўных пісьменнікаў, гэта Валерый Маракоў і Тодар Кляшторны. Яны адчувалі тое, што набліжаецца. Вось, напрыклад, Валерый Маракоў, гэты паэт, якому не было і 20 гадоў, а ён ужо быў аўтар дзвюх кніжак на залатым пакосе і пялёсткі. Ён быў аўтарам дзвюх гэтых кніжак, яго ўжо любілі, яго ўжо яму кідалі букеты, яму ўжо прызнаваліся ў каханні. Дык вось, яшчэ ў 28 годзе ён піша паэму, якая так і называецца «Мая паэма». За 2 гады да рэпрэсій гэтая паэма была такой тужлівай, трывожнай, і пачыналася яна так. Ветер, ветер, як сэрца забіла трывогу. Гэта свой ці мо гэта чужы? Ты скажы мне, скажы, хто блукае ўначы па дарогах, хто фарбуе крывавай зарою на сэрцах нажы? Ты скажы. Я стаміўся, прыціх, я не знаю, недзе ветер спраўляе магільны разгул. А так хочацца зноў упівацца далёкім каханнем і ў азёрах душы захаваць чорнай восені сумы тугу. Прыхіліся, як роднае табе раскажу я, што я бачыў у жыцці, чым я жыў і што сніў, чуеш? Ветер, мне холадна. Быццам у склепе ляжу я, быццам гэта не сон, а мае непакорныя дні пралятаюць, дзе ветер зрывае зарніцы агні. О, ветер, ветер, мне хочацца жыць. А на пачатку 30-х гадоў, а дакладней у студзені 30-го года у часопісе «Паляўнічай Беларусі», 30-й год, нумар 1. У першым нумары «Паляўнічай Беларусі» Валерый Маракоў друкуе поўны драматызму верш пад назвай «Заяц». Заяц упаў на снег.
Стрэл быў сухі і кароткі, і задуменнаму мне сніцца ў крыві бародка. Круціцца дым ад крыві, сэрца кранулася і стала. Быццам і жыў, і не жыў, глуха зямля запытала. Выйшаў стралок да яго, узяў і закінуў за плечы. Веяла поле тугой, у поле і вецер, і вечар. У сінюю скрынку душы раптам ударыла снегам. Заяц для смажання жыў, толькі для шчасця бегаў. Знік той стралок не відаць. Што я стаю ў задуменні? Можа быць, зайца шкада? Можа, сваіх летуценняў? У сярэдзіне 30-х гадоў паэт Тодар Кляшторны ў сваёй апошняй прыжыццёвай кнізе пра зайца, ваўка і мядзведзя выявіў той стан лютай зімы, які быў у пачуццях і думках і ў рэальнасці, калі ва ўладзе замацаваўся Сталін, калі ўжо пачаў панаваць страх, голад, люты мароз, адчуванне заўсёднай небяспекі. Зараз мы вам прачытаем гэтую казку пра зайца, ваўка і мядзведзя на невялічкае, але перад гэтым таксама некалькі хвілін Жака Лусье. Дык вось, у 35-м годзе выходзіць кніга пра зайца, ваўка і мядзведзя. Гэта была апошняя прыжыццёвая кніга паэта Тодара Кляшторнага. Тут паказана сітуацыя, тая сітуацыя, той час, калі ты сам знаходзішся паміж умоўным ваўком і умоўным мядзведзем, ты штосекунды чакаеш, што цябе знішчаць, з'ядуць, рэпрэсуюць. Вось гэтая казка. У лясах ад снегу бела, бела скрозь. Скача зайка здубянелы, ой, мароз. Па дарогах едуць людзі, ну і мароз. Воўк галодны ў лесе блудзіць, ой, мароз. А мядзведзь пра ўсё забыўся, што яму? У бярлогу ён зарыўся на зіму, яму цёплая к у хаце сняцца сны, у бярлозе будзе спаць ён да вясны. Воўк на зайца ўслед натрапіў, ой, на след. Пападзецца зайка ў лапы на абед. Зайка шэранькі ў трывозе доўга там грэўся, тупаў па марозе і прыстаў. Ён у куст залез лахматы, задрамаў, бо сваёй у хаты зайца век няма. А тым часам воўк праведаў зайца ў куст, да яго ён трапіў следам па сняжку. Дай жа ходу, зайка шэрай, дай яшчэ, мчыцца воўк, як ачмурэлы, не ўцячэш. Ён аж высалапіў з рота злы язык. Дзе ж той зайка, зайка, дзе той? Зайка знік. Паміж воўчых ног і хлуду з усіх сіл драпануў ён з перапуду ў кусты. Даганяе воўк, здаецца, ой, бяда. Дзе ж тут зайку дзецца? Ой, бяда. Бачыць зайка норка быццам у снягу, некі парзяе клубіцца ў гугу. З перапуду ў горле горка, як тут быць? Зайка скок у тую норку, што ж рабіць? Знік у норцы зайка спрытны з галавой, ды штось цёплае ў нары, той страшна, ой. Нехта там ляжыць, як глыба, стаў глядзець. Ажно гэта перад ім быў сам мядзведзь. Уцякаць, там воўк, напэўна, што ж рабіць? Тут таксама звер страшэнны, але спіць. Страшна зайку збіўся з толку. Страх расце. Воўк раз'ятраны на норку наляцеў. Ён вачыма бліснуў гневна, будзе кроў. Не ўцячы тут зайку, пэўна, ад зубоў. Задрыжэлі ў воўка ногі, страх узяў. Перад ім мядзведзь з бярлогі вылязаў. Воўк і зубы не шчэру, як мядзведзь падабраў яго пад шэрам. Воўку смерць! Зайка ж скок, тады з бярлогі лататы, у яго адны дарогі ў кусты. У лясах ад снегу бела, бела скрозь. Скача зайка здубянелы. Ой, мароз! На нашых герояў, праўдзівых каралёў беларускага парнаса, адкрылася і напраўду крывавае жорсткае паляванне.
сёння. Яны былі знішчаны фізічна, але не павінны быць знішчаны з нашай памяці. Мы открываем новый серыял, мы пачынаем новый серыял і, спадзяемся, пакажам вам новых, незвычайных, духоўна незалежных, моцных і бясконца таленавітых Міхася Чарота, Алеся Дудара, Міхася Зарэцкага, Анатоля Вольнага, Валерыя Маракова, Тодара Кляшторнага. Да сустрэчы. Герой нашай першай серыі будзе Міхай Чарот. Пакуль мы развітваемся з вами. Для вас працавалі цудоўная спадарня Алена, Да сустрэчы. файная спадарня Александра, пан Войтык, які зараз паставіць Жака Лусье, і я, Васіль Дранько-Майсюк. З вами былі літаратурныя ночы. Да наступнага чацвярга. Хай Жак Лусье нам навявае выдатныя файныя сны. Да пабачэння.